Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры. Хто сёння ў нас у гасцях, вы павінны здагадацца, я думаю, па адной толькі цытаце. Тое, што я ўнучка такога чалавека, якога ведаў, напэўна, кожны не толькі ў Беларусі, але і ў Савецкім Саюзе, дадавала мне адказнасці, калі не ў дзіцячым садку, то з малодшых класаў школы. Прыходзілася ўвесь час памятаць, хто мой дзед, думаць пра вучобу, паводзіны. Вот у гэтым прызнаецца моя сённяшняя госця, архівіст, літаратуразнаўца, унучка Якуба Коласа Вера Міцкевіч. Вітаю, Вера Даніловна. Добрый день. Вера Міцкевіч, архівіст і літаратуразнаўца, даследчыца жыцця і творчасці Якуба Коласа. Нарадзілася ў Мінску, родны дзед па лініі бацькі, народны паэт Беларусі Якуб Колас. Скончыла Беларускі дзяржаўны інстытут народнай гаспадаркі, працавала таваразнаўцам у гандлёва-прамысловай палаце БССР, на кафедрах таваразнаўства, у дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа, Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі, Інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі, фальклору імя Кандрата Крапівы Нацыянальнай акадэміі навук. Вера Міцкевіч выступае ў друку з публікацыямі пра малавядомыя старонкі жыцця і творчасці Якуба Коласа. Ну, Вера Даніловна, так атрымалася, што ў нас уже двое нашчадкаў Якуба Коласа з гэтай слаўнай сям'і былі маімі гасцямі, суразмоўцамі, і Марыя Михайловна, і Васіліна. І вось вы, дзе вы кажаце ў сваіх работах, і вот цытата такая: я маю ўнутраную патрэбу, магчымасць, нават здольнасць займацца архіўнымі пошукамі. Мне вельмі падабаецца расшукваць тыя белыя плямы ў жыцці Якуба Коласа, якія на сённяшні дзень засталіся. Ну, па-першае, вот якія гэта белыя плямы, і калі вы адчулі жаданне займацца даследчыцкай працай, што вот зараз вы вывучаеце? Дзякую, шмат пытанняў. Ну, скажу, па-першае, што далучыў мяне да музейнай працы мой бацька. Гэта быў 1991 год. Калі ён папрасіў мяне ўсё ж такі прыйсці ў музей на працу, яму дапамагаць і з архівамі хатнямі, і з нейкімі пытаннямі, якімі ўжо было, ну, патрабаваўся памочнік па яго ўзросце, па яго стане. І сапраўды вот гэта абсалютна для мяне новая праца, таму што па прафесіі зусім іншы накірунак. Яна мне спадабалася, а хто яшчэ падштурхнуў да таго, каб штосьці пісаць, шукаць, гэта быў тагачасны галоўны рэдактар часопіса «Роднае слово» Міхась Мікалаевич Шавыркін. Ён мне літаральна з першых гадоў далучыў да вось такой працы пошукавай і пісьменніцкай. І гэта мяне захапіла. 10 гадоў працы ў музеі далі свой плён. Ну, пасля так абставіны склаліся, што давялося працаваць яшчэ ў іншых месцах, але ўсё роўна ўжо з тых часоў я ніколі не пакідала жаданне, не пакідала мяне, і наогул знаходзіліся вельмі цікавыя тэмы. Ну, чаму белыя плямы? Яны ёсць у жыцці і у творчасці кожнага пісьменніка, якога... Хаця здавалася б, уже пра Якуба Коласа напісана шмат. Вот, глядзіце, скажем, гадоў 5 назад тут у Нацыянальнай бібліятэцы фотаздымак паступіў у рэдкую кнігу, аддзел кнігазнаўства, які мне перадалі і сказалі, трэба бы яго неяк расшыфраваць, бо, здаецца, гэта Колас. Гэта сапраўды быў малады Колас. І мне было яшчэ 25 гадоў, 1907 год, у поўны рост. Але па сённяшні дзень невядома, хто той чалавек, малады чалавек, які танцуе з Коласам на гэтым здымку. От і па сёння я яшчэ займаюся і пытаюся расшыфраваць. І ўжо
шмат што адшукала, але ну, яшчэ да канца не ўпэўнена, таму яшчэ патрабуецца праца у, магчыма, нават замежных архівах. А, скажем, году 15, на працягу ўжо гадоў 15, Дзяржаўным літаратурным мемарыяльным музеем Якуба Коласа паднятая такая тэма на каласавінах, як акружэнне Коласа. І яна таксама дае свой плён у пошуках. Ну, шмат людзей, якія далучаюцца да гэтага. Першае, хто з гэтага акружэння, як я лічу, першае акружэнне паэта, гэта яго сям'я. І падалося так, што такой незаўважанай фігурай аказалася мая бабуля. Жонка Якуба Коласа. Так, вы якраз сказалі, што лёс яе сапраўды быў шчаслівым, але і цяжкім. Нялёгка быць жонкай паэта-генія. Абсалютна верна. У чым тут як бы ну, нейкі феномен? У тым, што гэта не з маіх слоў, гэта са слоў вядомых людзей, скажам, Заіра Ісааковича Азгура, які быў знаёмы з сям'ёй Коласа з пачатку 20-х гадоў. І яшчэ ён мастак быў, мастак як сапраўда і мастак у душы. Ён шмат вот такіх нейкіх заўваг сваіх назіранняў падглядзеў, што гэта была за сям'я. Ён адзначаў, што у Марыі Дзмітравны быў абсалютна рэдкі талент. А гэта талент спадарожніцы жыцця генія. І такіх жанчын не так шмат. І гэта не азначае толькі тое, што яна стварала утульнасць у хаце, гатавала вельмі смачную ежу, гадавала дзяцей 3 сыноў. А гэта яшчэ было і тое, што яна была па інтэлекце, адпавядала Коласу і была яго і дарадцам, і першым крытыкам ягоных твораў, абаронцам нават. І, скажем, хто, калі не яна, дапамагала Коласу аднавіць паэму «Сымон Музыка», калі трагічны такі лёс быў яе, другая рэдакцыя была скрадзена на станцыі Ціхарэцкая, і менш чым за год удалося аднавіць, ну, где-то і па-новаму Коласу давялося перапісваць паэму «Сымон Музыка». Гэта дзякуючы і памяці, цудоўнай памяці выключнай настаўніцы Марыі Дзмітравны Міцкевіч. Ну, у дзявоцтве яна была каменская. У гэтую вот кнігу, якую мы мяркуем выдаць, яна будзе выходзіць у выдавецтве «Мастацкая літаратура». Вот, будуць такія главы, якія, можа, наогул невядомыя, дакументы прадстаўлены. Это ў першую чаргу перапіска, но яна як бы не азначае перапіску ліст за лістом Марыі Дзмітравны і Канстанціна Міхайловича. А вось тое, што не друкавалася, гэта будуць 18 лістоў Коласа да жонкі, у асноўным ваенных гадоў 42 па 45. Асабліва шчымлівыя гэтыя лісты 45-го году, калі Марыя Дзмітравна была вельмі цяжкім стане, хворая, і пазней ўжо стала зразумела, што наўряд ці яна зможа паправіцца. І я разумею так, што, магчыма, у свой час гэтыя лісты не друкаваліся і не выдаваліся, так сказать, для знаёмства, таму што гэта было вельмі балюча і блізка сынам. Данілу Канстанціновичу і Міхасю Канстанціновичу. І вось гэты час ён трошкі адышоў, адсунуўся, і мы разумеем гэтую важнасць паказаць вот тыя цудоўныя адносіны кахання, сяброўства. Таму што для Коласа быў майму лепшаму другу, які ён пісаў, так? І на помніку нават над магільным вось так і напісана «Майму лепшаму другу Марусі». Ну, літаральна некалькі слоў пра слоўнік мовы Якуба Коласа, які якраз рыхтуецца ў Інстытуце мовазнаўства. Так, гэты слоўнік, то есть сама картатэка для слоўніка, яна была створана даўно. Але, на жаль, так склалася ў перабудовачныя гады, што немагчыма было займацца вось гэтым выданнем. Можа, гэта было і не толькі з фінансавых, так сказать, праблем звязана, з таго, што гэта аб'ёмнейшы павінен быць слоўнік, таму што мова у Коласа багацейшая. Ну, на гэты момант кіраўніцтвам Інстытута мовазнаўства, які носіць імя Коласа, прынята такое рашэнне, што з наступнага года будуць складаць вось гэты слоўнік. Канешне,
трэба будзе все роўна все перапрацоўваць, таму што арыентацыя будзе ўжо на апошні 20-томнік, збор твораў у 20 тамах, а картатэка ў свой час была складзена на падставе 14-томніку. Але сучасныя тэхналогіі камп'ютарныя дазволяць больш аператыўна і гэта рабіць. Ну и я, конечно, не могу не запытаться, вось, чисто так скажем, вось по-человечи, с такой цікавостью. Вот я уже говорил на самом початку, что вот с нащадками Якуба Коласа вот мне довелося гутарыць. Вот вы так само третий, может быть, представник гэтага слыннага рода. Что вот вас трымае так усіх? Як вот вы адчуваеце сваю адказнасць, пра што вы ўжо гаварылі, за тое, што імя Якуба Коласа, яно прысутнічае у нас, яно належыць нам усім, але ў першую чаргу вам. Справа ў тым, што это было проста выхаванне, бацькоўскае выхаванне ў сям'і. Па-першае, не выпячвацца. Ніколі там у школе мы не дакладвалі, не казалі нікому, што мы там унукі, ці нам штосьці трэба, нейкія прывілеі. А з другого боку, і бацька, і маці мае выхоўвалі так, што, значыць, павінна быць адказнасць. Адзнакі, ну, зразумела, як жа могуць вучыцца унукі Коласа дрэнна, значыць, трэба вучыць прадметы. Но это было нешта ўнутранае. Пасля, разумееце, вот у хаце, у нашым доме шмат было гасцей. І гэта былі тыя людзі, якія яшчэ і ведалі Канстанціна Михайловича. А вот блізкія сябры Даніла Канстанціновича, і пісьменнікі беларускія, так? І гэта было як бы вось такое ўнутранае, што ты ж знаёмы з такімі людзьмі, і ты павінен адпавядаць. Вера Даниловна, и, конечно, наша опытанка традиционная. Что для вас слово значит «родима»? Беларусь для мяне гэта смак жытнёвага хлеба. Вось я калі дзень ад'язджаю, я думаю, ну калі ж я прыеду да хаты і з'ем вот такого нашего смачного хлеба. Ну а наогул гэта і родная Мікалаіўшчына, мясціны. Гэта і нашы лясы, таму што ну, без лесу як, без грибоў, без ягад, вот там пахі асаблівыя, я не уяўляю сябе без лесу. Гэта наогул уся краіна, вот, без якой ад'ехаць далёка і надоўга немагчыма. Ну вось другое пытанне, хто ваш любимый пісьменнік, мастак, кампазітар? Ну, тое, што Якуб Колас, гэта ясна, а вось яшчэ, можа быць, вы назавеце і мастака і кампазітара. Ну, з мастакоў, вось тут у вас якраз кніжачка, якая была складзена Міхасём Мікалаічым Шавыркінам, але тут пад псевданімам ён выступае, Андрей Міраславіч. І малюнкі для яе рабіў Владзімир Яковлевич Сулкоўскі. Доўгія гады мы з ім сябравалі, і у мяне дома шмат яго мастацкіх работ. З кампазітараў, можа, гэта і складаней, таму што я люблю класіку. І столькі кампазітараў, якія наогул падабаюцца, але, можа, такі незвычайны для мяне любімы кампазітар – гэта Гектор Берліоз. Ну вось, калі раптам была б такая магчымасць, з якой гістарычнай асобай вось хацелі б вы сустрэцца і пагаманіць? Ну, зноў будзе такі адказ. Я ж не бачыла ніводнага дзеда, то я б хацела пабачыцца і з двумя дзедамі Міцкевічамі. І адзін мой дзед – Константин Михайлович Мицкевич, а другі Тимофей Васильевич Мицкевич. А вось. Ну і, канешне, з Маріяй Дмітровнай. Гэта Мікалаіўскія, так? Нет, гэта дзед па лініі бацькі Мицкевич, а Тимофей Васильевич па лініі маці. Там супадзенне прозвішча. Просто супадзенне. Супадзенне, да, з розных месцаў. І, канешне, з Маріяй Дмітровнай, таму што, ну, на жаль, яна не пабачыла ніводнага ўнука. Старэйшы Сергей Михайлович нарадзіўся праз 2 гады пасля яе смерці, а праз 6 Марія Михайловна, я думаю, што не выпадкова яна носіць гэтае імя. А вот таму што Константин Михайлович папрасіў, я думаю, маладых свайго сына і нявестку назваць першую ўнучку Марыяй.
Ну і апошняе пытанне, ну я не знаю нават, як вам на яго адказаць, таму што ўсё, што звязана з беларускай мовай, гэта ўсё ваше жыццё, гэта вся ваша радзіна, гэта ўсе вашы продкі. Ну тым не менш, што для вас беларуская мова? Беларуская мова – гэта душа, душа народа. А вось таму, калі не будзе мовы, карыстання гэтай мовы, то душа проста сыдзе. Што ж, дзякую вам вялікі, а я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцяй, суразмоўцай была унучка слыннага нашага песняра Якуба Коласа Вера Данілаўна Міцкевіч. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся. Thank you.